Медыяны заробак у Беларусі ўпершыню перавысіў 2000 рублёў. Такія звесткі дае Белстат. Разлічваюць медыяны заробак двойчы на год у траўні і лістападзе. Паводле Белстату, сёлета ў траўні медыянны заробак да выплаты падаходнага падатку склаў 2014 рублёў. У параўнанні з аналагічным леташнім перыядам гэта рост больш чым на 300 рублёў. Сярод лідараў горназдабывальная прамысловасць, у аўтсайдерах забаўляльная сфера, адпачынак, творчасць і спорт. Медыянны заробак велічыня, што падзяляе ўсіх працаўнікоў на дзве роўныя групы. Палова з іх зарабляе менш за суму медыяны, палова больш. На адрозненне ад сярэдняга заробку тут не ўлічваюцца самыя нізкія і самыя высокія значэнні. Такім чынам, медыянны заробак больш дакладна адлюстроўвае сітуацыю з даходамі жыхароў краіны. І ўжо цяпер з намі ў студыі Александр Кныровіч, вядоўца праграмы «Атмасфера». Александр, вітаем, рады, як заўсёды, бачыць. Добрый вечер. Ну што ж, маем новыя звесткі. Медыянны заробак 2014 рублёў. То бок на рукі чалавек атрымлівае 1732 рублі. Як можна ацаніць гэты заробак? Ці дастатковы ён для утрымання сям'і? Больш мяне цікавіць тая частка, которая атрымлівае столькі, альбо менш. Тая палова, которая столькі, альбо менш. Ну, вы ведаеце, сёння, конечно, нельга казаць аб тым, што ў Беларусі становішча кшталту там 90-х гадоў, калі людзі не маглі за заробак пражыць. Усё ж такі мы бачым па статыстыцы, што ў нас амаль 40% ідзе на ежу, гэта ў 2 разы болей, чым у еўрапейскіх краінах, кшталту Польшы ці Літвы. Все ж таки можна пражыць на гэты заробак, але, канешне, гэта вельмі мала. Сёння гэтага недастаткова, но, напэўна, нашы гледачы таксама могуць самі вырашыць, ці дастаткова 1700 рублёў сёння, каб пражыць у Беларусі. Ну, але паўстае яшчэ одно пытанне. Калі мы кажам пра сёлетнія звесткі і параўноўваем з траўнем 24-го года, то мы бачым, што медыянны заробак вырас на 325 рублёў. За кошт чаго? Ну, гэта прыкмета хваробы. Канешне, дзіўна, я разумею, што дзіўна казаць тое, што рост заробкаў – гэта прыкмета хваробы. Але мы павінны казаць, што гэта не зароблены заробак, што ў нас эканоміка вырасла, ну, апошнія звесткі толькі 2,1%, апошнія 3 месяцы яна амаль стаіць, а магчыма і скарачаецца, і ў гэты ж момант мы бачым рост даходаў насельніцтва цалкам, там не толькі заробкі, болей чым на 10% ужо пасля інфляцыі. Калі б не лічылі інфляцыю, было б там 19%. Гэта азначае, што эканомікі ёсць галоўная праблема, якая прагрэсуе. У нас не хапае ўжо 215 тысяч працоўных на месцах, і вось гэты недахоп працоўных рук прыводзіць да таго, што прадпрыемствы павінны падвышаць заробкі без падвышэння выпуску прадукцыі. І гэта вельмі дрэнна, таму што ў гэтага ёсць два наступствы. Ці ціск інфляцыйны, і мы бачым, як разганяецца, кожны дзень разганяецца інфляцыя ў Беларусі. Ёсць афіцыйныя звесткі аб тым, што спажывецкая інфляцыя ўжо болей 7,5%, інфляцыя по прадуктах амаль 10%, калі ў ўрада быў план 6% утрымаць. Яна таксама разганяецца. Гэта першае наступства. Но і другое, калі прадпрыемства не можа падняць кошты, ну, таму што ёсць рынкавыя прычыны, гэта азначае, што яно праядае асабістыя сродкі прадпрыемства, што там ідзе ці скарачэнне прыбытку, ці яны працуюць у мінус, а ў выніку яны прыйдуць да дзяржаўных банкаў і скажуць, што у нас скончыліся грошы, дайце нам яшчэ. Таму вось такі непрапарцыйны рост заробкаў – гэта прыкмета сур'ёзнай хваробы. Гаспадар Александр, вось калі казаць пра прыкмету хваробы, для звычайнага чалавека за год гэты заробак вырас амаль на $100 у эквіваленце. Гэта заўважна, гэта адчуваецца, асабліва калі глядзіш гэтыя лічбы. Як мне, простому беларусу, зразумець, што ўсё не так добра, як выглядае вось у гэтай статыстыцы роста заробкаў? Якія прыкметы для звычайнага чалавека мы можам пабачыць тым, што эканоміка хворая, эканоміка перагрэтая? Ну, напэўна, гэта не ведаю, ці добра, ці дрэнна, але пакуль гэтая праблема, гэтая хвароба развіваецца, звычайны чалавек прыйдзе ў крамы і пабачыць, што яго на паліцах стала болей імпарту. Ці добра гэта для чалавека? Ну, канешне, добра. А калі мы глядзім у знешнегандлёвае наша сальда, то мы адчуваем, што кожны месяц прыбаўляюцца амаль мінус 200 мільёнаў. Наш урад планаваў плюс 200 мільёнаў, а ў нас мінус 200 мільёнаў. Гэтага не пабачыць звычайны беларус, пакуль не будзе выбуха.
пакуль не будзе інфляцыі па 30%, ці не будзе нейкіх іншых праблемаў, калі проста ў прадпрыемстваў скончыцца грошы. Таму некаторы час беларусы могуць глядзець і казаць, што у нас все добра. Болей імпарта, ўсё разгортваецца, развіваецца, у нас расце заробак. Но з іншага боку, у меня ёсць такое падазрэнне, што нашы гледачы лічаць, што інфляцыя ўсё ж такі не 7,5, трохі болей, таму што ёсць, канешне, асаблівасці ў беларускай методзе падліку гэтай інфляцыі. Яна не такая, як на захадзе. У нас інфляцыя падлічваецца толькі по вельмі абмежаванаму колу тавараў, і, канешне, у нашых гледачэй інфляцыя асабістая будзе зусім не 7,5%. Вот акурат інфляцыя. Мы звернемся да яшчэ адных лічбаў ад Белстата. Яны кажуць пра тое, што беларусы ў першай палове гэтага года штодзень прыкладна ў крамах ці на рынках пакідалі 29 рублей. 29 рублёў. І калі годам раней, то 25. Ну, то тут паўстае пытанне, ці тут інфляцыя гэта нам паказвае, што чалавек тое самае купляе, ці ўсё ж такі больш? Ну, мы можам параўнаць 29 і 25, гэта плюс 4 рублі, і суадносінах да 25 рублёў гэта амаль 15%. І, напэўна, вось такая інфляцыя будзе больш падобная да рэчаіснасці. Я ўпэўнены, што беларусы не сталі лепей жыць і болей купляць тавараў. Мне падаецца, што гэта ўсё ж такі рэальны рост коштаў, які намагаюцца не заўважаць беларуская дзяржава. Калі мы кажам, мы зараз знаходзімся ў сярэдзіне ліпеня, што чакаць беларусам цягам другой паловы года? Як будзе далей развівацца? Мы будзем ўсё ж такі атрымліваць тыя самыя заробкі, а гэта, калі перавесці ў долары, то это $500, пра якія вельмі доўга казаў Лукашенко. Ці так застанецца цягам наступнай другой паловы года? Ну, я нагадаю, што пра $500 нам казалі, што яны будуць у 2010 годзе, і долары 2025, напэўна, на траціну таннейшыя, чым яны былі 15 гадоў таму. Усё ж такі тое, што можна было купіць у 2015 годзе за $500, і тое, што зараз, гэта зусім розныя рэчы. Што будзе далей? У першую чаргу мы павінны адказаць, што будзе ў Расіі. Мы бачым, як у Расіі скончыўся вось гэты рост, які быў пабудаваны на ваенных выдатках, што там вельмі вялікая інфляцыя, што там зараз стаўка у Цэнтрабанка болей за 20%, і гэта азначае, што ідзе ахаложанне. Мы бачым, як падае беларускі экспарт. І перад урадам будзе стаяць такое пытанне, адна з двух магчымасцей. Ці падтрымліваць дальнейшы рост праз інфляцыю, праз вось гэтыя пустыя грошы і далей пагоршваць сітуацыю знешнегандлёвую, ці займацца тым, чым займаецца Набіуліна ў Расіі, ахалоджваць беларускую эканоміку, а гэта азначае, павінен остановіцца гэты рост заробкаў. Што выбере Лукашенко, я не ведаю, зараз у нас няма Паўла Калаўра, які раней быў прадседателем нашага нацыянальнага банка, зараз там сядзіць Роман Галоўченко, які гатовы выканаць любы загад Лукашэнкі. І таму вось ці адно, ці другое, ці інфляцыя, ці спыненне росту заробкаў. Што будзе далей, трэба паглядзець, но адзін з гэтых шляхоў павінен выбраць беларускі ўрад. Таксама яшчэ і не будзе выбараў, то, магчыма, і няма сэнсу акурат цяпер падвышаць заробкі ў кіраўніцтва. І калі мы кажам пра заробкі, уласна, як зразумець працаўніку прадпрыемства, завода, у першую чаргу дзяржаўнага, што той заробак, які ён атрымлівае, а мы бачым і абсалютна высокія, калі кажам пра прамысловасць, напрыклад, горназдабыўчую, там больш за 4000, што мой заробак не зароблены. Для гэтага, канешне, трэба абладаць эканамічнымі ведамі і некай статыстычнай інфармацыяй, каб паглядзець, што ў нас не расце экспарт гэтай галіны, не растуць продажы, а растуць толькі заробкі. І паглядзець у справаздачу гэтага прадпрыемства. Я не ведаю, не бачу справаздачы ў гэтай галіне, але калі, напрыклад, мы ведаем, што наша нафтаперапрацоўчыя комплексы працуюць у мінус, наш беларускі металургічны завод працуюць у мінус, і шмат якія прадпрыемствы працуюць мінус, то, канешне, чалавек, які працуе на гэтым прадпрыемстве, павінен зразумець, што яго заробак, пакуль, на жаль, не зароблены.
На нашем сайте сёння можна пачытаць разбор аналізу ад Бырок, у якім расказваецца пра тое, што эканоміку ў 22-м годзе ўратавалі прадпрымальнікі. І што крызіс быў бы глыбейшы, а ў 23-24 эканоміка не так шпарка прасла, як гэта здарылася. Пра сітуацыю сённяшнюю хто ратуе? Ну, цалкам уяўленне Лукашэнкі аб тым, што эканоміка будуецца на буйных дзяржаўных прадпрыемстваў, гэта міф, гэта ілюзія, і мы бачым па статыстыцы, што ўжо, калі не ўлічваць нашы бюджэтныя сектары, болей занятых у прыватным сектары і болей дае прыватны сектар у эканоміцы, чым дае дзяржаўны сектар. Лукашенко намагаецца не заўважаць цалкам, як быццам не існуе дзяржаўнага сектара. Але менавіта дзяржаўны сектар за гэтыя, я б не казаў пра 2 года ці пра 3 года, я б казаў бы пра ўвесь перыяд, пасля, напрыклад, 2009 года, што менавіта дзяржаўны сектар прасядаў, прыватны сектор рос, ну і пакуль прыватнаму сектару дазваляюць расці, все ж таки у нас более-менее збалансаваная сітуацыя. Ну, то бок, мы папярэдзілі беларусаў, пакуль ёсць магчымасць, трэба скарыстацца высокім ці адносна высокім заробкам. Дзякую за гэтую размову. Александр Кныровіч, вядоўца праграмы «Атмасфера», быў з намі.